У 2019 годзе Беларусь будзе яшчэ больш беларускай і яшчэ больш незалежнай. Я спадзяюся, што наша ніва стане яшчэ цікавейшай. Мы будзем рабіць усё магчымае, каб гэта зрабіць. Я спадзяюся, што ў нас атрымаецца. З Новым годам! Што хацелася б пажадаць у 2019 годзе? Нарэшце вывучыць англійскую мову, нарэшце здаць на правы, аб'ехаць усю Беларусь і з'ездзіць у Японію, у Кітай, адкрыць для сябе новы свет. Ну, можа быць, у вас ёсць, канешне, свая гарачая пяцёрка жаданняў на 2019, хай яны здзейсняцца. Ну, але самае галоўнае, не быць свіннёй у гэтым годзе, а быць чалавекам. Давайте ў гэтыя шчаслівыя хвіліны успомнім і тых, каго з намі няма, але чыя любоў жыве ў нас. Давайте падзелімся з імі нашымі радасцямі і нашымі думкамі. Так ён не гарыць. Вау! Жадаю вам у 2019 годзе быць гаспадарамі свайго жыцця, пачынаючы са сваёй сям'і, у сваім доме і сканчваючы сваёй краінай, каб вы прыкладалі максімум намаганняў і былі шчаслівыя. З Новым годам! Не будьце скотам у год свінні. Шановныя чытачы, дзякуй, што былі з намі ў гэтым годзе. Беражыце здароўе, шануйце сваіх блізкіх, любіце Беларусь і ўсё складзецца. Сябры, хай у Новым годзе у нас будзе паменш крыміналу, таму што майго калегу, Уладзя Швядовіча, яго ўжо задзеў блок, калі шчыра пісаць пра забойствы і усялякі крымінал. Хай у 2019 годзе ва ўсіх у нас будзе love, rock-and-roll and наша ніва. Шановні читачі, віншую вас калядамі і новым 2019 годом. Хай здзейсняцца ўсе мары, а мы са свайго боку абяцаем, што у вас будуць самыя цікавыя навіны ад рана да рана. З Новым годом! Ура! Вырежеш потом. Наша ніва заўсёды размаўляла са сваім чытачом адной мовай, жыла аднымі і тымі ж думкамі, адным настроем. І я хочу пажадаць, каб у наступным годзе гэты настрой, наш агульны настрой, быў як мага больш аптымістычным і радасным. З Новым годам! Хай у 2019 годзе збываюцца вашы самыя запаветныя мары. І хай увесь сусвет спрыяе гэтаму. Менш вам свінства ў Новым годзе. І, канешне ж, толькі добрых, прыемных навін. Всё.